Машынка мне. Буслік, мы дастаткова пагулялі з машынкамі. Цяпер давай гуляць з маімі любімымі цацкамі. З якімі? Ой, пагуляем у лялькі. Мне якраз трэба сваіх лялек спаць пакласці. Ой, Яначка, з лялькамі я не вельмі люблю гуляць. Да ты што, Буслік? Гуляць з лялькамі самае цікавае, што можа быць. Ну, не ведаю. А тут нічога не трэба ведаць. Зараз я прынясу лялькі, дапаможаш мне пасцяліць ім ложачкі. Ну, добра, нясі. Мы з маімі любімымі цацкамі пагулялі. Ага, я хуценька. Добры зорны вечар, Буслік. Касмічнае прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Іліначка. Ой, добры вечар, Іліначка. Як добра, што ты прыйшла. Будзем разам гуляць. Ой, пагуляйце без мяне, сябры, я з'явілася толькі на хвіліначку. Гэта чаму на хвіліначку? І дзе твой настрой? Свой добры настрой я пакідаю ў калыханцы, а сама адпраўляюся сумаваць. Ой, а гэта вядзерца для чаго? Ты ж не будзеш у яго свае слёзы збіраць. Не ведаю пакуль, у што буду збіраць свае слёзы, але на некаторы час прыйдзецца адмяніць усе гульні. Іліна, не пужай нас. Расказвай, што з табой здарылася. Мой настаўнік Марс Нептунавіч даручыў мне вельмі адказную справу. Здорава як! А справа вельмі адказная. Яшчэ якая. Ой, як табе пашанцавала! Табе адной прафесар даручыў вельмі адказную справу. Ой, мне б такое заданне. Іліна, ты яшчэ не сказала нам, якое заданне ты павінна выканаць. Мне даручылі зрабіць касмічны парадак. Ой, а як гэта? Як? Узяла вядзерца, анучу, шчотку і пайшла мыць. Што мыць? Не зоркі ж. Якраз зоркі і трэба добра пачысціць, каб яны яшчэ больш яскравыя былі. Гэта вельмі добрая і адказная справа. Толькі зорак жа так многа на небе. Вось і я пра тое ж, і кожную трэба працерці. Таму на бліжэйшыя дні мяне не чакайце. Усе гульні і адпачынак адмяняюцца. Не, Іліначка, так справа не пойдзе. Мы не хочам, каб наша лепшая сяброўка на гульні забылася. Але я нічога не магу з гэтым зрабіць. Гэтую адказную справу мне даручыў сам Марс Нептунавіч. Хочаш, мы пагаворым з тваім прафесарам і скажам, што ён даў табе вельмі цяжкае заданне. Ого! Вы што, ні ў якім разе. У нас у касмічнай акадэміі усе вучні па чарзе робяць касмічны парадак. Іліначка, а давай мы з Янай табе дапаможам. Ого, я добра ўмею парадак наводзіць. Праўда? Вы можаце мне дапамагчы? Гэта ж так цікава наводзіць касмічны парадак. Толькі давайте дамовімся прытрымлівацца правілаў. Касмічных? Ну, якіх яшчэ? І што гэта за правілы? З зоркамі трэба быць вельмі асцярожным. Яны могуць быць вельмі гарачымі, вельмі крохкімі, вельмі яскравымі. Ага, трэба берагчы лапы, вочкі і быць вельмі акуратнымі. Усё так. І яшчэ да самых далёкіх зорак я буду дацягвацца сама. Эліна, пакажы, як ты будзеш гэта рабіць. А вось так. О, так і у нас з Буслікам атрымаецца. З гэтым мы справімся. Ой, я ж птушачка, я магу і вышэй падляцець, толькі страхуйце мяне, каб я не зваліўся. А я вазьму анучку і пайду прыбіраць млечны шлях. Там жа нехта разліў касмічнае малако. А месяц да пляску можам разам пачысціць. Сябры, паглядзіце, калі ласка, у акенца. Зоркі і месяц бачыце? Запомніце, як усё выглядае, а заўтра у той жа час паглядзіце таксама ў акенца. І параўнайце, ці сталі ярчэй ззяць зорачкі. А мы будзем вельмі старацца. Разам мы зробім цудоўны касмічны парадак. Мы дапаможам табе, Эліначка, справіцца з парадкам у космасе. А потым ты, калі ласка, дапамажы нам зрабіць парадак у калыханачным пакоі. З задавальненнем. Калі мы будзем усё рабіць разам, хутчэй любую, нават самую складаную справу адолеем. І ў нас застанецца час, каб разам пагуляць. Спачатку любімую гульню Яны, потым Іліны, а затым і ў маю. Буслік, а давай пачнём з тваёй любімай. Не, я вам, дзяўчынкі, саступаю. Я ж выхаваны. Добра, добра, дамовіліся. А зараз давайце настроімся на цікавы мультфільм. А зараз надышоў час мыць тварыкі, чысціць зубкі. А потым адправімся ў ложачкі. Так, нам трэба набрацца моцы перад тым, як рабіць касмічную уборку. Сёння нас чакаюць вельмі цікавыя сны. Дабранач, сябры! І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.